Дзень добры! Прывітанне усім у Сямёнаў дзень! Сямён лета выпраўляе, баб'е лета наводзіць. Гэты ж дзень летаправодзіц. Менавіта з яго і пачыналася бабіна лета. Скончылася летняя страда. Пачаліся гаспадарчыя работы у доме, у двары. А вы ведалі, што па традыцыі гэта надо азначыць народным гуляннем? Конечно. Запрашаем усіх за стол. Падыходзьце, падыходзьце ўсе. Ой, я бачу вось, якія прыгожыя яблычкі. А чые яны? Мае гэта яблычкі, мае, Ось мае. якія. А чыя гэта гародніна? Моя, І моя! Ой, Моя, а я- моя! Ой, а яшчэ я бачу смачныя пірагі. А чые яны? Это мои, я пекла, пекла. Ось якія Вы прыгожыя. глядзіце, якая у нас братчына атрымалася. А як же? Давайте павіншуем адзін аднаго са зборам ураджаю, ды пачастуемся ўжо. Давайте, Давайте. А ці ведаеце вы, якія прыкметы ў гэты дзень? О, на баб'е лета. лето. Існуе шмат прыкмет. Калі на бабье лето появится вясёлка, то будзе шчодрая і цёплая восень. А нешта А нема. калі баб'е лета сухое, то восень будзе мокрая. І наадварот, калі баб'е лета мокрая, восень сухая. Ну еще не солнце. А калі собаки на бабье лето по лесе побегают, то будут спокойны и не будут хварэць. Ой, Ну, што праўда, то е праўда. Ой, хваліліся бабы да бабіным летам на Сямёнаў дзень. Ой, а таго бабы не ведалі, што верасень на двары ўжо. Не кажы, сусед, не кажы, бабіна лета и мужику радость. Вось ці ведаеш ты, што раней верылі, што жанчыны могуць уплываць на надвор'е. Ці ведаеш ты? Не, не ведаў я. Але вось мне здаецца, што і зараз гэты нашы прыгожыя жанчыны уплываюць на яго. Таму менавіта сёння, у разгар, так сказаць, восені, наступила бабіна лета. Ось табе. Расквітае моя прыгажосць. Быццам перед немінучым восеньскім завяданнем. А вось, глядзіце, павуцінка у сонечных промнях, нібы мой першы сівы валасок. Бабіна лета самы час зрабіць змову на моц, харство і здароўе. Жанчынкі, пойдзем, пойдзем, пашукаем патрэбнае нам дрэва. Пойдзем, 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 пойдзем. пойдзем, пойдзем, скорей. Раніцай ранішняй, надвор'ем ясным, небам бясхмарным, выйшла я з хаты, выйшла за вароты, пайшла міма возера, міма полюшка, прама ў бабіна лета, за сілай і здароўем. Дрэва заступнік мяне сустрэне. Сілай падзеліцца, здароўе паправіцца. Хай так і будзе. Дзякуй табе за здароўе. Дзякуй за здароўе. Дзякуй за цягавінасць. Дзякуй. Дзякуй за сілушку. Да будзе так. Дзякуй. Даражэнькія, ці ведаеце вы, што сённяшні дзень Сямёнаў адзначаў закрыццё вырая, а вырай гэта старажытная назва раю. Нашы продкі верылі, што светлае нябеснае царства знаходзіцца аж там, вунь там, па той бок аблокаў. А яшчэ нашы продкі верылі, што птушкі, якія адправіліся ў штогадовае далёкае падарожжа, у гэты дзень залятаюць у сам вырай, там, дзе жывуць душы памерлых. А каб птушкі да нас узноў вясной вярнуліся з выраю, трэба павесіць на дрэва лялек-палятоўшчыц. Калі ласка, павесьце, каб вясной птушкі да нас завіталі. Глядзіце, глядзіце ўсе, глядзіце. Глядзіце, птушкі ў выры ляцяць. Ляціце, сябры, птушкі, ляціце. Ад мяне Яўгена памерлым вестку нясіце. На бабіна лета добра хадзіць у госці і на спатканне. Так як гэта павышаць градус любоўных інтрыг. У народзе гэты перыяд лячыўся вельмі шчаслівым, і на яго часта назначаліся вяселля. Ну, дык а да вяселля ж трэба жонку добрую знайсці. Людзі, гляньце, во мой сынулька Алесь. Гляньце, які ён добры, дужы, прыгожы. Ну, Суседка, а што ты за дзеўкі такія хударлявыя? Ці ты іх не корміш? Ці яны ў цябе больныя? Ну. Да что ты кажаш такое? Спрытные у меня девки. А ну, дочушки, покажите свои здольности. А лепш за ўсё маладым праверыць адзін аднаго ў карагодах. Ці добра ісці побач, ці трапляюць ў так, ці цягне душу зноў сустрэцца ў карагодзе. Запрашаю ўсіх у карагод пляцень. Менавіта ён сімвалізаваў адзінства роду, жыць годна, родзічаў не баяцца, з усім светам аб'ядноўвацца, ад сцюжы і зімы абараняцца. Пойдзе! Пляціся, пляцень! Расплятіся, плятень! Сёння мы ўвабралі ў сябе цяпло адыходзячага лета. Назапасліся летнім настроем на доўгі перыяд зімы. Нават нездарма бабіна лета параўноўвалі з жанчынай, якая можа так па-добраму сугрэць у перыяд халадоў. Пойдзем, даражэнькая, пагрэемся на сонейку у тваёй красе. Пойдзем. Ой.